Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Ганна Смірнова. Глядзіце ў гэтым выпуску. Стратэгічны кірунак развіцця. Новы малочна-таварны комплекс адкрылі ў Рагачоўскім раёне. У новым фармаце на Жлобінскім малочным заводзе запусцілі лінію разліву ў пэт-бутэлькі. Будучыя абаронцы айчыны ў рэгіёне праходзяць вучэбна-палявыя зборы для старшакласнікаў. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Новы малочна-таварны комплекс адкрылі сёння ў Рагачоўскім раёне. На Гомельшчыне сёлета гэта ўжо трэці маштабны аб'ект, які ўвялі ў эксплуатацыю па ўказе прэзідэнта аб развіцці малочнай галіны. Што ён дасць самой гаспадарцы і як гэта адаб'ецца на выніках буйных перапрацоўчых прадпрыемстваў? Эканамічны эфект падлічвалі нашы карэспандэнты. Новы комплекс у вёсцы Лучын ужо не праект. Аб'ект цалкам гатовы. Яго пабудавалі ў шчыльную да дзеючай вытворчасці без прыпынку яе працы. Мэта выдаць максімум малака. Надой на карову за год працы павінен скласці не менш за 7 тонн. Ставилась задача при открытии. То, что мы имеем, это уже должно функционировать и технологично функционировать. Важно это все укомплектовать, разумеется, до наступления устойчивых морозов. И поэтапно, как было сказано, за 26-27 год реконструировать и вовлечь иные помещения. Новый комплекс – готовый вытворчий конвейер. Для дорослых жывёл прызначаны 2 вялікія кароўнікі. Для цялят асобны навес. Побач магутнае сховішча, якое забяспечыць сытную зімоўку. Фінал ланцужка – гаспадарчы блок и высокотехнологичный доильный модуль. Усе объекты связаны у единую систему. Мы этот объект вступали в работе в середине, потому что здесь другое предприятие было, и мы вступали в середине и попали в зиме. Тяжело было, потому что мороз, и вот сейчас уже со всей усилий мы ввели в эксплуатацию этот объект. Такие великие площади не здарма. Новый комплекс разлічаны амаль на 900 галоў буйной рогатай жывёлы. Галоўная стаўка на малочны статак. У гэтых прасторных залах размесцяцца 620 кароў. Мэта забяспечыць якасную сыравінную базу для мясцовага малакаперапрацоўчага прадпрыемства. Такие объекты, в первую очередь, это завтрашний день, а для нас это уже сегодня. Поэтому за этим будущее и, конечно же, за этим развитие. Можно посмотреть на эти объекты. Здесь некачественной продукции просто не может быть. В принципе, Рогачев, молочный комбинат, работает над качеством всей сырьевой зоны. Но, соответственно, новый объект, он всегда, конечно же, привлекает внимание и улучшает производительность и состояние животных. Засяляць новыя залы будуць згодна з планам. Першую сотню кароў перавядуць са старых фермаў. Яшчэ адна крыніца – уласнае ўзнаўленне статка. Але галоўны акцэнт на элітнае папаўненне. На комплекс прывезлі 30 цялушак з высокім генетычным патэнцыялам. І на гэтым аб'екце ўзмацнення малочнай вытворчасці ў Рагачоўскім раёне не спыніцца. В Рогачевском районе на сегодняшний день ведутся стройки 3 молочно-товарных комплексов. Одну мы завершили. Это важный объект для района. Он дает нам дополнительное рабочее место, он дает нам качественную продукцию, которую мы сможем поставлять на наш молочный завод и в дальнейшем получать качественные продукты питания. Также дает условия труда нашим людям. Это очень сегодня немаловажно и в целом позволит увеличить поголовье дойного стада в районе около 100 голов. Развіццё малочнай галіны на Гомельшчыне ідзе хуткімі тэмпамі. За пяцігодку запусцілі 27 профільных аб'ектаў. Сёлета спіс папоўнілі новыя комплексы ў Веткаўскім і Жлобінскім раёнах. Планы на аб'ект у Лучыне сур'ёзныя. Кіраўнік рэгіёна Іван Крупко паставіў задачу атрымліваць на новым МТК як мінімум 20 літраў малака на карову за суткі. Тацяна Піменёнкава, Вольга Канавалова, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Тым часам філіял Рагачоўскага МКК «Жлобінскі малочны завод» правёў мадэрнізацыю вытворчасці і выпусціў прадукцыю ў новым фармаце. Тут усталявалі і запусцілі сучасную лінію разліву ў пэт-бутэлькі. З вынікамі тэхпераўзбраення азнаёміўся старшыня аблвыканкама Іван Крупко. Працяг тэмы ў сюжэце Тацяны Піменёнкавай. Кожная секунда на рахунку, а лік ідзе на тысячы бутэлек. Стандартным працоўным днём Алеся Марцинкова сустракае і праводзіць позіркам цэлыя рэкі жлобінскага малака ў новай пэт-упакоўцы. Тэхналагічны прарыў запатрабаваў пашырэння штата, а таму для Алесі запуск гэтай аўтаматызаванай лініі стаў асабістым стартам у прафесіі і новай кропкай росту. Я контролер пищевой продукции.
я смотрю за упаковкой, ну и за этикеточкой и остальным, то есть за всем по линии. Обучение проходила, я здесь на этой линии стажировалась. По заработной плате меня все устраивает. Рабочий мой день с 8 до 8, то есть меня все устраивает, мне работа нравится. Малако – гэта толькі пачатак. Дзякуючы апгрэйду завод асвоіў выпуск цэлай лінейкі навінак. Пэт-бутэлька прыняла ў сябе свежыя ёгурты, кефіры і лёгкія напоі на аснове сыроваткі. Планы на год звыш амбіцыйныя. За кошт новых магутнасцей Жлобін плануе ўзняць аб'ёмы натуральнай малочкі адразу на звыш 131%. Производительность этой линии 6000 бутылок в час. На данной линии мы можем разливать бутылки трех форматов 0,26, 0,41 и 0,9. Мы здесь сейчас разливаем 3 вида молока и 2 вида йогурта и ряженку форматом 0,41 и 0,9 объемом. Геаграфія продажаў жлобінскага малака пашыраецца. Галоўны прыярытэт – унутраны рынок. Але мясцовы бренд ужо даўно перарос нацыянальныя межы. Прадукцыю завода добра ведаюць у Расіі. Цікава, што пакуль Жлобін актыўна штурмуе прылаўкі новай пэт-тарай, у расійскіх пакупнікоў сапраўдным хітом стала беларускае малако ў шкляной бутэльцы. Гэта экалагічная класіка сёння разлятаецца ў суседняй краіне хутчэй за ўсё. На сегодняшний день мы хотим быть конкурентоспособны. Мы смотрим на продукцию производителей нашей страны и на Российской Федерации. На сегодняшний день мы будем развивать линейку кисломолочной продукции. Это новые виды продукции, это новые коктейли. Это будет то, что интересно нашим потребителям. Как вы знаете, сегодня мы выпустили новый вид продукции на основе сыворотки. Это у нас вкус черешня. Он очень понравился нашему потребителю. Надеемся, им понравится нашему покупателю. Пасля агляду цэхаў Іван Крупко сустрэўся з калектывам завода. Адной з галоўных тэм стаў турызм, але зносіны хутка перараслі ў фармат адкрытага дыялогу. Заводчане актыўна задавалі пытанні ад запуску новых інвестпраектаў і выпуску інавацыйнай прадукцыі на Гомельшчыне да будаўніцтва спартыўных аб'ектаў. Тацяна Піменёнкова, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Старшыня аблвыканкама Іван Крупко ацаніў работу завода тканых і зварных сетак у Жлобіне. Прадпрыемства паспяхова развіваецца з 2012 года. Тут выпускаюць сеткі і агароджы. Прычым па шэрагу пазіцый завод адзіны вытворца ў краіне. Тавар ідзе як на ўнутраны рынок, так і на экспарт. У рамках рэалізацыі ініцыятывы «Адзін раён, адзін праект» завод рыхтуецца выпускаць ацынкованы дрот. Раней яго набывалі за мяжой, а таму новы від прадукцыі плануется реализовывать у большей меры для потреб белорусов. Сейчас мы уже на завершающем этапе. Нам тут вот очистное сооружение все подключено, осталась водоподготовка, ну и подведение газа. Это дополнительные новые рабочие места, до 30 человек только на это оборудование. И все это, конечно, обучение будет производиться. Технологов у нас уже есть. Технологи есть, рабочие есть, но, опять же, предварительно неполный состав и комплект. Они уже будут обучаться. Абсталяванне ўжо змонтировано у новым цеху, але старт пусканаладкі зацягнуўся з-за складанага афармлення документаў. Для аператыўнага вырашэння пытання ў вобласці створаць спецыяльную камісію. Удзельнікі 5-го сезона школы маладога кіраўніка разглядаюць пытанні эканомікі. Семінар вучобы на базе гомельскага аблвыканкама аб'яднаў больш за 20 слухачоў. Гэта маладыя кіраўнікі, спецыялісты-рэзервісты, а таксама начальнікі профільных упраўленняў райвыканкамаў. Праект школы маладога кіраўніка – кузня аграрных кадраў. За час яго існавання падрыхтавалі каля 100 выпускнікоў. Частка ўжо ўзначальваюць сельскагаспадарчыя прадпрыемствы. Падчас практыкі удзельнікі вывучаюць вопыт перадавых гаспадарак рэгіёна. Тэарэтычную частку складаюць веды, якія спатрэбяцца пры вядзенні спраў на ўласных тэрыторыях. Находясь на месте, может быть, что-то замыливается, что-то упускается. И учеба, она должна быть. В процессе учебы показываются лучшие предприятия, какие-то новые технологии, где что-то внедряется. То есть это полезно, когда ты видишь, смотришь, где-то ты можешь применить у себя
что-то попробовать. То есть, постоянное развитие, постоянные знания – это только плюс. На сегодняшний день мы видим, что в школу молодого руководителя идут молодые, перспективные кадры, у которых есть желание работать, у которых есть желание добиваться результатов в сельском хозяйстве. Наверное, для этого и пожелаем им успеха, плодотворно впитывать знания, которые им будут предоставлены, и на перспективу становиться руководителями на предприятиях. Ранее удзельнікі азнаёміліся з модулем аграномія, па выніках якога прайшлі тэст. Далей у праграме вывучэнне падаткаабкладання, сучаснай арганізацыі бухгалтарскага ўліку і аплаты працы. Заўтра тэорыю будуць замацоўваць практыкай на базе гаспадарак Рагачоўскага района. Замест падручнікаў і сшыткаў страявы крок і курс маладога байца. У Гомельскай вобласці пачаліся маштабныя вучэбна-палявыя зборы. Сёлета праверку на трываласць праходзяць больш за 7 тысяч юнакоў і дзяўчат з усіх раёнаў. Пакуль старшакласніцы асвойваюць асновы першай медыцынскай дапамогі, хлопцы жывуць па правілах армейскага распарадку. Пра першы дзень збораў у нашым сюжэце. Аздараўленчы лагер «Сожскі бераг» нагадвае сапраўдны ваенны гарнізон. Больш як 80 дзесяцікласнікаў Гомельскага района падзялілі на 5 узводаў. Адным з іх камандуе вучань Навагудскай школы Барыс Цешанкоў. За яго плячыма 8 гадоў хакейных трэніровак і 5 чэмпіёнскіх тытулаў. На зборах спартыўная загартоўка дапамагла хутка освоиться. Выбрали меня заместителем командира взвода, так как я выполнял приказы и указания командира взвода беспрекословно. По прибытию здесь уже второй день, то есть все нравится, условия ближе к военным, закалить свой характер и проверить, готов ли я к срочной либо альтернативной службе. Это пригодится ближе уже в армии, то есть ты уже будешь готов к подъемам, к зарядке, ко всему. Пакуль адны ўзводы чаканяць крок на пляцы, іншыя асвойваюць тактыку пад наглядам байцоў сіл спецыяльнага прызначэння. Замест тэорыі з падручнікаў практычная маскіроўка на мясцовасці і уладкаванне агнявых пазіцый. Дети научатся копать окопы, соответственно, помогать при различных медицинских, если что, ранениях. Также научатся строем ходить, стрелять. Поэтому, по сути дела, то есть небольшой курс молодого бойца они пройдут до того, как будут послужить в нашей белорусской армии. Страявая падрыхтоўка – частка праграмы. Другую палову дня аддаюць пад спорт і творчасць. Падлеткаў чакаюць патрыятычныя квесты і песні ля вогнішча на прывале. Інтэнсіўны курс разлічаны на максимальное погружение, а галоўныя экзамены у школьников прымуць офицеры военкомата. В течение 10 дней с школьниками 10 класса будет проводиться военная подготовка. То есть в этот период времени они будут обучаться инженерной подготовке, медицинской подготовке, с ними будут проводиться военно-патриотические занятия. По окончанию этих всех мероприятий будет проводиться зорница, в ходе которой все знания, опыт, который они получили в течение этих 10 дней, будут применять уже практически, будут устроены соревнования, будут призы, лучшие получат лучшие награды. Прямо з лясных акопаў дзесяцікласнікаў накіроўваюць на Чонкаўскі пляж. Тут у будучых прызыўнікоў практыкум ад выратавальнікаў АСВОД і МНС, як выцягнуць чалавека з вады і не панікаваць у экстрэннай ситуации. Усё адпрацоўваюць асабіста. Сегодня мы будем демонстрировать навыки профессиональных спасателей, как спасателей СВОД, так и наших подразделений МЧС, как происходит спасение человека. СВОД продемонстрирует спасение человека с дна, а наши подразделения продемонстрируют, как происходит спасение тонущего человека, который находится на поверхности воды. Еще мы хотим напомнить детям о том, что нахождение вблизи воды до 14 лет возможно только в сопровождении взрослых. После 14 лет дети могут приходить на пляж самостоятельно, но также необходимо помнить, что купание разрешено только в подготовленных для этого местах. Вучэбна-палявыя зборы продолжатся 10 дзён и завершатся 5 чэрвеня. За гэты час школьники рэгіёна не толькі замацуюць веды падапрызыўнай падрыхтоўцы, але і пройдуць праверку на камандную згуртаванасць перад пачаткам летніх канікул. Крысціна Іванушкіна, Олеся Федорцова, Валерий Капанько, телерадиокомпания «Гомель».
Выпускныя вечары на Гомельшчыне пройдуць 12 чэрвеня. Сёлета атэстаты атрымаюць каля 8,5 тысяч юнакоў і дзяўчат. Асобная ўвага пытанням бяспекі, каб свята не сапсавалі непрыемныя інцыдэнты, у кожнай установе будзе дзяжурыць супрацоўнік міліцыі. Установам забяспечыць патруль тэрыторыі і медыцынскае суправаджэнне. На ўзроўні рай і гарвыканкамаў увядуць забарону на продаж алкагольных і слабаалкагольных напояў. Усе школы напярэдадні выпускных проверять. Все службы выходят соответствующие, проверяют все учреждения на предмет безопасного их состояния, на предмет состояния путей эвакуации, ну и на предмет использования и запрета на использование различных пиротехнических и иных средств, которые могут быть причиной, скажем так, не тех случаев, которые нам нужны в эту ночь. Выпускныя мерапрыемствы пройдуць у асноўным на базе устаноў адукацыі. У шэрагу выпадкаў у фармаце урачыстых лінеек з удзелам усіх выпускнікоў раёна. Ужо на наступным тыдні стартуе летняя аздараўленчая кампанія. Сёлета яна ахопіць 53 тысячы дзяцей. Для іх будуць працаваць 10 стацыянарных лагераў адпачынку. Спецыялісты праводзяць актыўную падрыхтоўчую і прафілактычную работу, каб канікулы не азмрочылі трагічныя выпадкі. Так, мінулым летам вобласць страціла 4 дзяцей. Спіс патэнцыяльных рызыкаў вялікі, прадугледзець трэба ўсё. І ў першую чаргу гэта адказнасць бацькоў. Дзяржаўтаінспекцыя нагадвае, дзецям да 14 гадоў забаронены выезд на праезную частку на веласіпедах і самакатах. Выратавальнікі папярэджваюць аб небяспецы выпальвання ў травы і тапалінага пуху, што можа прывесці да маштабных пажараў. Асаблівая ўвага – вадзе. Купанне дазволена толькі ў абсталяваных месцах і пад наглядам дарослых. Першачарговая задача – организовать для детей корыстную и беспечную занятость. Сотрудники милиции совместно с субъектами профилактики будут оказывать содействие в временном трудоустройстве несовершеннолетних в летний период, а также организовывать различные культурно-массовые, спортивные и иные досуговые мероприятия для наших подростков. Контроль за бяспекай детей у летний период будет бесперапынным для усіх зацікаўленых службаў. На заўтра у Гомельскай вобласці захаваецца аранжавы ўзровень небяспекі з-за навальніц і парываў ветру. Сіноптыкі папярэджваюць, з паўночнага захаду Еўропы ідзе халоднае паветра. Тэмпература ўначы складзе ад 4 до 9 градусаў. Днём слупок тэрмометра пакажа максімум 17 з адзнакай плюс. Па інфармацыі гідрамедцэнтра, ноччу і днём на большай частцы рэгіёна кароткачасовыя дажджы, у асобных раёнах навальніцы. Ветер моцны, магчымы парывы 15-20 метраў за секунду. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Ганна Смірнова. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. В Будо-Кошелевском районе от отравления контрафактным алкоголем погибли 3 человек. Мужчина скончался в реанимации районной больницы. 2 женщин без признаков жизни обнаружили в своих домах. Мужчина и одна из женщин были сожителями, а вторая сельчанка – их знакомые. И все они систематически злоупотребляли алкоголем. Точную причину гибели людей удалось установить после проведения судебно-медицинских химических экспертиз. Результаты лабораторных исследований во всех 3 случаях оказались идентичными. В организмах погибших был обнаружен этиленгликоль. Именно острое отравление этим токсичным веществом привело к летальному исходу. В Гомельской области правоохранители пресекли преступную деятельность должностных лиц предприятий. 5 фигурантов в возрасте от 28 до 59 лет получали взятки от представителя коммерческой структуры за благоприятное решение вопросов, связанных с проведением закупок в жилищно-коммунальном и аграрном комплексах. По данному факту возбуждены уголовные дела. В Гомельском районе при приготовлении пищи мужчина получил ожоги. Житель поселка Зеленый Сад у себя дома по неосторожности прислонился к горящей конфорке, в результате чего на нем загорелась одежда. Мужчина самостоятельно потушил одежду и вызвал бригаду скорой медицинской помощи. Пострадавший направлен на амбулаторное лечение. Подразделения МЧС не привлекались. Уважаемые зрители, соблюдайте правила безопасности, будьте внимательны и осторожны при обращении с огнем. При возникновении чрезвычайных ситуаций звоните по телефонам 101 или 112.
Тем временем в агрогородке Коммунар Будокошелевского района пострадал еще один мужчина. Находясь у себя в гараже, сельчанин проводил работы по резке металла газовой горелкой, в результате чего произошла вспышка газовоздушной смеси и мужчина получил ожоги. Пострадавшего госпитализировали. Спасатели ликвидировали пожар на пилораме в Речице. Инцидент произошел по улице Ильича. По прибытии подразделений к месту происшествия на открытой площадке пилорамы происходило горение штабеля леса высотой 3 метра. Пострадавших нет, причина случившегося устанавливается. В Жлобине по улице Барташова загорелся легковой автомобиль. В результате пожара поврежден моторный отсек машины. Вероятная причина произошедшего – нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. В Беларуси стартовала 1/2 финала плей-офф чемпионата страны по мини-футболу. Гомельский БЧ серию игр с Аршанским Виттеном начнет на выезде. Первый поединок состоится 28 мая. Начало в 19:00. В финал выйдет команда, одержавшая 3 победы. Тренер по физической подготовке футбольного клуба «Гомель» Сергей Лашкевич примет участие в учебно-тренировочном сборе для женской национальной сборной Беларуси, который пройдет с 3 по 10 июня. В рамках матчей квалификации чемпионата мира 2027 женскую сборную 9 числа ждет номинально домашняя игра в Грузии против сборной Армении. Нападающий Юрий Веремеенко подписал соглашение с «Металлургом» на следующий сезон. Форвард в минувшей кампании с учетом плей-офф провел в экстралиге 67 матчей и набрал 39 очков при показателе полезности -1. По итогам сезона Веремеенко стал лучшим снайпером жлобинской команды и второй раз в карьере выиграл золото чемпионата. В Гродно завершился финал 4 детско-юношеской баскетбольной лиги в дивизионе 1. По итогам турнира команда с Дюшор Гомельского областного клуба по игровым видам спорта заняла 3-е место. Самым результативным игроком финала 4 стала Ксения Прус. В символическую 5-ку вошла София Петрова. В Гродно завершился 51-й турнир по боксу имени Героя Советского Союза лейтенанта Виктора Усова. Спортсмены, учащиеся ГОЦОР единоборств, завоевали 6 медалей, 2 высшей пробы. Золото на счету Константина Стрижака и Макара Журо. Денис Юрлов, Глеб Катковский, Никита Балащенко и Елизавета Янюк поднялись на 3-ю ступень пьедестала в своих весовых категориях. А в Мяделе завершились Олимпийские дни молодежи Республики Беларусь по тхэквондо. Представители региона завоевали 3 бронзовые награды. Медальную копилку области пополнили Виктория Чечикова, София Фоминок и Ангелина Косаревская.